У акадэмічным асяроддзі Беларусі разгарэўся сапраўдны гармідар. Канфлікт выйшаў у публічную прастору пасля таго, як старэйшы выкладчык кафедры праграмнага забеспячэння інфармацыйных тэхналогій БДУІР Дмітрый Аношка апублікаваў у YouTube адкрыты зварот да Аляксандра Лукашэнкі. Выкладчык з 12-гадовым стажам прадэманстраваў выпіску са свайго рахунку. Яго заробак за лістапад 2025 года склаў усяго 87 рублёў. Гэта значыць, што спецыяліст, які рыхтуе кадры для IT-сферы, атрымаў у 6 разоў менш за афіцыйную мінімалку. Аднак прыніжаючыя паводле выкладчыка 87 рублёў гэта толькі вяршыня айсберга. Аношка агучыў сур'ёзныя прэтэнзіі да кіраўніцтва універсітэту, якія тычацца не фінансаў, а этыкі і законнасці. Адказ БДУІР не прымусіў сябе доўга чакаць. Ужо на наступны дзень прэс-служба ВНУ апублікавала афіцыйныя дадзеныя, якія рэзка кантрастуюць са словамі Аношкі. Паводле статыстыкі універсітэту сярэдні заробак выкладчыкаў летась склаў амаль 3000 рублёў. Гэта на 10% вышэй, чым сярэдні заробак па краіне. Аднак адміністрацыя не патлумачыла, як у адной навучальнай установе могуць суіснаваць сярэднія 3000 рублёў і рэальныя 87 рублёў у спецыяліста. Каб зразумець, хто бліжэй да ісціны, варта зазірнуць у агульнарэспубліканскі банк вакансіяў. На сённяшні дзень сітуацыя ў вышэйшай адукацыі выглядае неадназначна. Калі адкінуць пасады рэктараў і дэканаў, то для старэйшых выкладчыкаў і дацэнтаў у рэгіёнах і сталіцы прапануюць ад 900 да 1400 рублёў за поўную стаўку без уліку надбавак за стаж і навуковую ступень. Вакансіі з заробкам вышэй 2000 рублёў сустракаюцца вельмі рэдка і звычайна патрабуюць наяўнасці ступені доктара навук альбо працы на камерцыйных праектах. Пакуль ВНУ і выкладчыкі жывуць у розных фінансавых рэальнасцях, пытанне якасці адукацыі застаецца адкрытым. Так, гісторыя выйшла гучная, яе варта абмеркаваць, і дапаможа нам у гэтым кандыдат гістарычных навук, былы выкладчык Яўген Красулін. Вітаю. Яўген, вітаем вас. А вось такое пытанне, а колькі зарабляе выкладчык? Вот у ВНУ, у універсітэце... Ведаеце, ось яшчэ год 10 таму у БДУ выйшаў загад рэктара не агучваць заробкі. Якраз была справа, мою жонку хацелі выслаць з краіны, і мяне выклікалі ў суд як сведку, і я мусіў усё ж такі перад высокім судом выкласці гэтую таямніцу. Я тады атрымліваў на рукі, я не ведаю, колькі там было з падаткамі, но на рукі я атрымліваў каля 600 рублёў. Гэта 10 год таму? Гэта 10 год таму, но журналісты, якія сядзелі за спіной маёй у зале паседжання суду, там просто прайшоў такі... Я зразумеў, што гэта вось штосьці такое за гранню добра і зла ва ўяўленні нашых незалежных журналістаў. А вы ўжо былі кандыдатам гістарычных навук? Так, конечно. Давно, я з 2003 году кандыдат. Ось, уласна кажучы, так, гэта, конечно, ўплывае на фармаванне, бо ёсць стаўка, яна даволі невысокая, а далей ідуць там прэміі, надбаўкі за стаж, надбаўкі за званне, за гэтую самую... за ранг, там, дацэнт, прафесар, кандыдат, доктар. Вось гэта ўсё, канешне, ўплывае. Ну і, канешне, колькі вы выкладаеце па часе, стаж, навуку, якая у вас нагрузка, гэта вось самае драматычнае пытанне. Гэта заўжды ідзе драка, прычым на розных узроўнях, там спачатку паміж катедрамі, потым паміж выкладчыкамі і гэтак далей. Каб было больш ці меней? Каб было больш, канечне. Гэта ўсё ўплывае, гэта ўсё, скажем, у плюсик кладецца на талію. І, канечне, там, ну, такія справы, вось апошнія гады, асабліва, калі я выкладаў, гэта 20-21 год, гэта цудоўна проста мець аспіранта-кітайца. Вось у мяне быў аспірант-кітаец, і я, моя сям'я ўжо з'ехала з Беларусі ў той час, і я нарэшце зразумеў, што на гэты заробак можна жыць. Вось я тады пачаў атрымліваць крышачку больш за 1000 рублёў, і вось я сидзеў адзін у сваёй кватэры, тады яшчэ не арыштаванай, і, значыць, думаў, блин, кайф. Вось, но насамрэч, калі я ўжо з'ехаў за мяжу, у мяне так і не з'явілася пастаяннага заробку, я нідзе не ў універсітэтах, у ЭГУ там свае зноўку адносіны. Вось, но тым не менш, такімі вось выпадковымі заробкамі, артыкуламі, лекцыямі я пачаў атрымліваць у месяц, крыху больш, чым я атрымліваў ва універсітэце за год.
Конечно, так само У месяц крыху больш, чым у Беларусі універсітэце гэта, навукаў. скажем, не ў самыя тлустыя месяцы. Разумею. Бывалі ў мяне перыяды, калі я там атрымліваў, айцішнікі мне зайздросцілі. А мы можем зараз параўнаць, напрыклад, ці ведаеце вы, колькі зараз атрымлівае выкладчык вышэйшай навучальнай установы у Беларусі, і ці ведаеце вы, колькі такі ж выкладчык, кандыдат, прафесор, я не ведаю, там, напрыклад, атрымлівае, ну, у Польшчы? Ага, это... Параўнаць. Это погуглить, тебе задание погуглить. Чем Ну, хотите заняться заможные кроты? А давайте полічым. Чужой грудь. Полічым. Ай, здзімовачка, гэта здзімовачка. Так. Это как не Цудоўна сидзець з алдамі, якія памятаюць яшчэ такія рэчы. Вельмі моцна вар'ююцца ад рэгіёна да рэгіёна, ад краіны да краіны, ад ВНУ да ВНУ, ад універсітэта да універсітэта. Вось, скажем, у Польшчы, наколькі я ведаю, гэта, скажем, калі браць аналаг нашага дацэнта, гэта недзе, каля 1500 еўра і злотых. Там у злотах гэта будзе... Гэта на рукі ўжо. Так. Гэта ўжо дэталі. Вось, можа бліжэй там да 2000. Вось, конечно, профессура атрымлівае болей, калі ўзяць Злучаныя Штаты Амерыкі, там увогуле нейкія шестизначныя лекцыі плюс кнігі, І кар'ера, можна збудаваць кар'еру, не проста, то бок ісці і разумець, што ў цябе яшчэ будуць там канферэнцыі, будуць нейкія заробкі, кнігі, усяляка такое. Цікава назіраць заўсёды, як у тых жа Злучаных Штатах, напрыклад, у Польшчы, прафесура, уся гэтая прафесура ідзе выкладаць. Яны ўжо прафесара, яны ўжо пісьменнікі, прафесара вядомыя, і яны ўсе ідуць, навукоўцы ўсе гэта ідуць выкладаць. Бо гэта прэстыжна, перш за ўсё, і па-другое, гэта заробак. Я б не казаў, што гэта ў Беларусі не надта прэстыжна, ведаеце, я калі ездзіў на машыне, якая таксама ў Менску засталася, у мяне заўжды ляжала універсітэцкая ксіва. Вось, у мяне такая праблема была, я не надта любіў праходзіць тэхагляд, вось, і там у мяне былі пропуски, даішнік спыняе там, добра, шчасліва. Павага, ўсё ж павага. Дарэчы, да самастойнасці яшчэ вось ёсць кар'ерныя магчымасці, ёсць заробкі, а ёсць самастойнасць і, нібыта творчая, навуковая частка працы выкладчыкаў. Якая яна была ў беларускім ВНУ? Ці можа беларускі выкладчык мяняць праграму, нават дадаваць нейкія блокі, якія вось зараз актуальныя, цікавыя? Напрыклад, там штучны інтэлект у якому-небудзь напрамку, а не гісторыя КПСС. Гэта ўжо не зараз. Ведаеце, калі ты чалавек творчы і прафесійны, ты з гісторыі КПСС зробіш, уласна кажучы, вельмі захапляльны курс. Вось была такая мода выкладаць гісторыю Вялікай Айчыннай вайны. Калі да яе падысці нармалёва творча, там можна такія перад студэнтамі адкрыць гарызонты, што потым я хадзіў, мае студэнты падпрацоўвалі ў рэстарацыях, і так бачылі мяне, запрашалі, давайте, наліем. Звычайна ў кампаніях, там я казаў, ці ўсёй кампаніі, ці не трэба. Тады не трэба. Добра. Вось, такім чынам, калі вельмі шмат ад выкладчыка залежыць, вельмі шмат. І я не магу казаць, каб на мяне ціснулі. Вось, можа, вяршыня такога майго афігенія была, калі мне прапанавалі чытаць для магістрантаў нашага факультэта спецкурс «Дыктатарскія рэжымы». Дыктатарскія рэжымы Лацінскай Амерыкі. Вось, там же, разумееце, там можна проста вось у палёт адправіцца, што, уласна кажучы, і рабілася. І зноўку, заўжды рэкамендацыя. Рабіце паралелі з сучаснасцю, рабіце паралелі з Беларусій. Да калі ласка, даеш інфармацыю, параўноўвайце. Вось, і зноўку, тут жа задача вышэйшай адукацыі – гэта навучыць мысліць самастойна. Крытычна падыходзіць да інфармацыі, правяраць яе. Беларускай таксама? Я кажу у цэлым, у беларускай тым больш. І вось, калі мы з вами зараз размаўляем, праблема-то не столькі ў заробках. Праблема вось у гэтай індакрынацыі, якая ідзе ў Беларусі. Тое, што было за савецкім часам, вось, скажем, я б казаў, што за савецкім часам было больш жорстка ўсё. Зараз усё, зноўку, давайте зробім зніжку, што я 5 год ужо не выкладаю. Крыху меней за 5 год. Вось, таму я не ведаю, як там адбываецца. Я абшаюся з людзьмі, якія працуюць у розных універсітэтах краіны.
у розных рэгіёнах. Зноўку, у рэгіёнах заўжды было горай, чым у Менску. Вось вы запытывалі пра праграмы, я пісаў праграмы тыпавыя. І, уласна кажучы, там мяне ніхто не абмяжоўваў. Но зноўку, у мяне спецыфічная тэма. Гэта Азія, Афрыка, Лацінская Амерыка. Вось, і тут, канечне, ну, вось я сышоў, я адзіны спецыяліст быў па дакалюмбавых цывілізацыях, і, уласна кажучы, гэта тэма ўсё. Вось я гляджу расклад роднага факультэта, і Нема там яе цывілізацыі няма. больш. Так, а гэта, уласна кажучы, вось мы думаем, навошта гэта ўсё. Я, дарэчы, тут спрабаваў, я ў ІГУ чытаў спецкурс па дакалюмбавых цывілізацыях, но беларусы пакуль яшчэ не прасяклі вось гэты кайф, ведаць гэты свет. Мы настолькі засцярожаны на сваіх унутраных праблемах, што вось мы яшчэ не навучыліся. А гэта, дарэчы, адзін з істотных момантаў дэкаланізацыі. Ага. Калі мы пачынаем глядзець не толькі на сябе, Вернемся, мы обовязково вернемся. пачынаем... Майя, інкі, ацтэкі, О, Атауальпы, Гэта Куско, Мачу-Пікчу. Гэта вельмі добра, але праблемы А вы вось- самі калі-небудзь былі сведкам канфлікту паміж адміністрацыяй ВНУ і выкладчыкам? Вось як гэты кейс, які мы прыводзім у прымер, у прыклад, то бок чалавек Як уже не часта змог, адбываецца? выкладчык уже не змог цярпець, он уже запісаў гэтую гадзіну відэа і ўсё распавёў, як яно ёсць. Ведаеце, ну, бывае, калі вось набалела, таксама атрымліваеш заробак, глядзіш на гэты ліст, аркуш, бачыш там лічбы, едзеш у метро, там прапанова, прыбіральнікі, там сваршчыкі, ось, думаеш, ё-маё, я тую дарогу абраў у жыцці ўвогуле. Вось, ну, потым гэта супакойваешся, і, скажем, разумееш, моя місія. Вось, ідзеш за гэтыя капейкі выкладаць. Ага. Наконт канфліктаў, ведаеце, канфлікты ну, заўжды ёсць, і не толькі в універсітэтах. Я памятаю, у Мексіцы, калі я быў, працаваў в універсітэце Кінтана-Ро, гэта па выспе Юкатан, Кінтана-Ро, горад Штумаль. Вось, і мне далі кампутер. Кампутер там падпісаны доктор Роблес. Выходжу во двор універсітэцкі, там стаіць намёт. Жыве доктор Роблес, вялікі плакат, скажем, пратэстую, што мяне звольнілі. Ён потым прыходзіў да мяне, там даваў лётку сваю. Вось ён лічыў, што яго несправядліва звольнілі. На тэрыторыі кампуса? Так, на тэрыторыі кампуса. Ага. Но зноўку, гэта не Беларусь. Па-першае, клімат іншы. У нас, скажем, у студзені-лютым не паставіш намёцік дзе-небудзь там на Бабруйскай. А тут спокойно можно поставить, жить, и зноўку ніхто тебе не гоніць, конечно, ніхто амап То бок выкладчык можа пратэставаць. пратэставаць, но гэта не змяняе сітуацыю, ён звольнены. Яшчэ адзін момант, тое, чаго няма ў нас, і тое, што трэба будзе фармаваць і будаваць, гэта прафсаюзы, канечне. Бо прафсаюзы гэта вельмі істотны Яны інструмент. нібыта ёсць. Іх Але ёсць ж жа, гэта не тыя. Прафсаюз так. выкладчыкаў. Вось Іх давайте нібыта паглядзім. няма. Прафсаюз выкладчыкаў, ну ён жа нейкі ёсць. Ёсць Лукашенко, да якога звяртаецца спадар у гэтым звароце, ёсць сам ВНУ гэты. Вось хто з гэтых бакоў зараз атрымае нейкую карысць? Ці можам мы разлічваць, што гэты... Можете спрагназаваць? Карысць тут ніхто не атрымае. Всім будзе дрэнна. Каму будзе дрэнна? Усім. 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 Ну, уласна кажучы, сітуацыя ў Беларусі такая пабудавана, што тут усё ідзе ад кепскага да горшага. І, на жаль, пры гэтым рэжыме ну, нічога не будзе. Ніякіх паляпшэнняў. Вось там спадзяюцца так, што зараз вось павеяла лібералізацыяй, зараз усё будзе, зараз нас адарвуць ад Масквы, зараз мы пойдзем на захад, усё. Не будзе. Вось сёння чытаў былой палітвязанкі інтэрв'ю, размову ў нашай Ніве. Там таксама вось гэтае спадзяванне. Ну вось ёсць жа гэтыя цыклы, там у 10-м годзе лібералізацыя, у 15-м лібералізацыя. Увесь час нагадвае карыкатуру старую. Стаіць, значит, лежыць чалавек на зямлі, над ім амапавец з дручком, значит, замах лібералізацыя, удар рэпрэсіі, замах лібералізацыя, удар рэпрэсіі. Вось гэта тое, што адбываецца. Пакуль будзе гэты рэжым, будзе вось так. І гэта катастрофа. Бо не так страшна, што заробкі маленькія, можа і не такія маленькія ў большасці. Колькі страшна сам падыход. Мы зараз адрываемся ад свету, ад сусветнай інфармацыі, ад абшэння, ад трэндаў, ад літаратуры. На жаль. І гэта не проста на жаль.
зараз будучыня за тымі нацыямі, якія будуць лідарамі ў навуцы і адукацыі. А мы летим назад. Мы не просто стоим на месцы, мы летим назад. І гэта бачна. І гэта адчуваецца і бачна ўсё. Пачакайце, мы яшчэ не адчулі гэта. Напоўніцу гэта адчуецца потым. І гэта будзе, можа, нават цяжэй вось на першых этапах, чым тое, што мы перажываем у бягучы момант. Ой, дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Я памятаю яшчэ час, калі беларускія выкладчыкі і студэнты марылі пра балонскі працэс, каб О, прызнаваліся так. дыпломы, а зараз мы Гэта, нашмат І размовы ішлі, балонскі Беларусь, балонскі працэс. Адзін са скачкоў назад, які зрабіла беларуская сістэма адукацыі. І гэта істотны скачок назад.